У рэгіёне пройдзе шэраг мерапрыемстваў, накіраваных на своечасовае выяўленне сем'яў, якія знаходзяцца ў цяжкай жыццёвай сітуацыі. Усяго ў пачатку года ў Гомельскай вобласці налічвалася звыш 3000 дзяцей, якія патрабуюць больш пільнай увагі. За некалькі месяцаў іх колькасць знізілася, а таму правядзенне акцыі надзея на яшчэ больш паспяховыя вынікі. Здесь различный спектр работы. Это оказание и гуманитарной, материальной помощи, это оказание помощи в трудоустройстве нерадивых родителей, это оказание в прохождении курса лечения тех граждан, которые страдают от алкогольной зависимости. Это помощь в оформлении документов, потому что многие граждане не имеют документов на свои жилищные дома, квартиры. На абласным міжведамасным семінары па рэалізацыі заканадаўства аб ахове правоў і інтарэсаў дзяцей, якія знаходзяцца ў сацыяльна небяспечным становішчы, абмеркавалі і новаўвядзенні. Зараз менавіта камісія па справах непаўналетніх устанаўлівае колькасць крытэрыяў неспрыяльнага становішча сем'яў.